Ну, безумоўна, тут ёсць такі відавочны эфект выбарчай кампаніі. І тое, дарэчы, што все гэтыя рэчы і станцыі метро там і вада, яны будуць менавіта уведзены, падараваныя мінчукам у гэтыя тыдні месяцы, кажа пра тое, што якраз-то ўлада рыхтавалася да выбарчай кампаніі і менавіта арыентавалася на гэты час. Не на лета, не на весну, а менавіта вось на зіму. Магчыма, там маглі яны зрушыць туды-сюды некалькі тыдняў, але факт, што такія рэчы метро не пабудуеш за некалькі там месяцаў, ясна, што все гэта падладжвалася менавіта пад нейкую падзею, і раней там Лукашенко любіў нешта вводзіць пад 7 лістапада, ну, але все-таки ёсць больш важная рэч, чым кастрычніцкая рэвалюцыя, гэта выбарчая кампанія. Таму яны, безумоўна, падладзілі вось пад гэты тэрмін. Ну і акрамя перадвыбарчага такога піару сэнсу, гэта мае яшчэ значэнне на іншым узроўні, больш такім стратэгічным. Глядзіце, маўляў, жыццё ідзе, все у нас будуецца, квітнее, урожай збіраецца, метро, новыя станцыі з'яўляюцца. А тое, што побач там людзей фактычна катуюць ці бяруць новых палітвязняў, якіх жыццё сыходзіць на не за кратамі, і тое, што адбываюцца рэпрэсіі нечуваныя ў Еўропе для нашага часу, то гэта все не заважайце. Гэта все дробязі, пра якія мы паведамляць не будзем, а глядзіце, якія ў нас вводзяцца новыя станцыі і гэтак далей. Так што вось я бачу і канкрэтны больш сэнс перавыбарчай гэтай кампаніі, і сэнс больш такі прапагандыстка шырокі, як тое, што вось ідуць новыя працоўныя перамогі, новыя працоўныя подзвігі і дасягнення, звычайнае нармальнае жыццё, то, што хоча давесці прапаганда і кіраўніцтва сваімі такімі завастрэннямі менавіта на гэтых вось пабудовах.